Добрага ранку. Прывітанне! Кася, частуйся, калі ласка. Ваня, ты жартуеш? Не, я вельмі сур'ёзная. Даеш мне цыбулю і прапануеш частавацца? І што тут такога? Фі, я цыбулю не люблю. Я люблю салодкія пончыкі і вафлі. Гэта я таксама люблю. Але сёння цыбулін дзень. І якраз сёння трэба частавацца цыбуляй. У гонар цыбулі нават дзень назвалі. Правільна здагадалася. Можна лічыць, што сёння свята цыбулі. Віншую! Толькі прабач, цыбулька. Я цябе не люблю. Кася, ты не спяшайся так гаварыць. Напэўна, ты мала ведаеш пра каралеву цыбулю. Каралеву? Да ты што? Вядома, каралеву. Скажы яшчэ, што яна і карону носіць. Летам носіць зялёную карону з пер'я. Яе на градцы не прапусціш. А ўвосені? А ўвосені яна быццам золата становіцца. Спытайцеся у любой гаспадыні, ці многа страў, у якіх цыбулю не дадаюць. Дай падумаць трошкі. Думай, думай. Ой, што я надумала? У многія стравы якраз цыбульку дадаюць. Правільна, яна вельмі надае смак і водар. А ведаеце, колькі ў цыбулі вітамінаў? Няўжо? Вельмі многа. Весь вітамінны алфавіт. Ведаеце такі? Ведаем, і ў добраранку пра яго не раз расказвалі. І А, і Б, і Е, але больш за ўсё ў цыбулі вітаміна С. А хто памятае, за што гэты вітамін адказвае? Вітаміна С вельмі баяцца мікробы. Ён і вірусы адганяе ад чалавека. Што гэта значыць? Каб не чхаць і не кашляць, часцей цыбулю трэба есці. Правільна ўсё разумееш? Ой, я ведаю аднаго вясёлага хлопчыка, цыбульку. Ты пра Чапаліна? Пра яго! Сёння вазьму ў бібліятэцы кніжку пра Чапаліна і яго сяброў і абавязкова яе перачытаю. Гэта мы раім зрабіць усім. А зараз давайце глядзець мультфільм. Кася, а ты не хочаш зрабіць суп з цыбулі? Я? Не, я ад цыбулі заўсёды плачу. Лепш хто-небудзь будзе гатаваць, а я буду рэцэпт падказваць. Хітранькая якая. Не ведаю, як у каго, а ў мяне слёзы з вачэй, калі я з цыбуляй на стале сустракаюся. А ты загадкі пра цыбулю ведаеш? Ведаю, толькі трошкі забылася. Сябры, давайте разам узгадаем загадкі пра цыбулю. Не, гэта будзе вельмі проста. Давайте узгадаем розныя загадкі пра гародніну, а нашы гледачы паспрабуюць іх адгадаць. Можа, сярод іх і будзе загадка пра цыбулю. Ванечка, ты пачнеш? Добра. Стаіць у агародзе, у зялёным халаце, а добра прыгледзішся, тата на лаце. Хто ведае адказ? Спачатку папросім даць адказ нашых гледачоў. Усе разам адказваюць, што гэта модніца з агарода капуста. Так і ёсць. Яшчэ загадваць? Давай. Царэўна ў няволі, у цёмнай каморы, а кос на сонцы на вольным прасторы. А я ведаю, што гэта за царэўна такая. А нашы гледачы ведаюць, што я загадаў? Хто ж з такой загадкай не справіцца? Адказ морква. Калі ты лічыш, што ў мяне лёгкія загадкі, загадай сваю. Добра, слухайце уважліва. Завітала ў хату пані, ды ў жоўтым сарафане. Як пачалі распранаць, сталі плакаць, праклінаць. Усе здагадаліся, што гэта цыбуля. Малайцы, усе справіліся з нашымі загадкамі. І ў мяне прапанова. Агародная? Правільна, ураджайная. Цікава, што ты прыдумала? Я хочу попросить наших гледачоў намаляваць сваю любимую гародніну. Цудоўная ідэя! А яшчэ можна самім скласці верш ці загадку пра гародніну. Ці нават напісаць ураджайнае апавяданне. І не адцягвайце, калі ласка, сёння жа бярыцеся за справу. Адрес памятаеце?
забудьте нагадать. Обов'язково нагадаємо. 220 114. Город Минск. Улица Макаенко, 9. Програма «Доброранок». А електронний адрес ви зараз бачите на своїх екранах. А зараз давайте глядеть мультфильм. Кася, ти читаєш нові листи, що прийшли до нас? Так, нам написав хлопчик Максим со Століна. І що він пише? Тое, що він дослав нам малюнок, але не убачив його у ефірі. Так, Максим, я пам'ятаю твій малюнок. На нім був намальований пригожий дом, а побач гуляло много дітей. І я так само його бачила. Тільки хочу сказати і Максиму, і всім нашим глядачам. Амаль у кожній програмі ми пропонуємо вам прийняти уділ у різних конкурсах, відказати на різні питання і зробити малюнки. А листов на наш адрес приходить так много, что мы просим навіть наших сусідів допомогти їх прочитати. А поштальон не приносить листи у Доброранок, а подвозить їх на великій машині. Тому всі листи ми показати у ефірі не можемо. Але читаємо кожний. І многим авторам відправляємо від нас невеликі подарунки. А ви можете частіше перевіряти свої поштові скрині. Чи не принес почтальон подарунок від Доброранка і часописа «Рюкзачок». І зараз я хочу подарити усім нашим авторам листов цікавий мультфільм. А зараз я об'являю конкурс для знавців літератури. А, гэта означає, що я у ім удзельнічаю. Вядома, я попрошу назвати як мага больш кніг, у яких удзельнічає Гародніна. А, зразумела, що ти маєш на увазі. Калі зразумела, давай адказ. Казка, якую люблять усі дзяўчынкі. Папялушка. Так, у гэтай казцы гарбуз з дапамогай чароўнай палачкі ператварыўся ў карету. І мне прыз за правільны адказ. Пачакай, успомні яшчэ прыклады з літаратуры. Пра хлопчыка Чыпаліна мы гаварылі на пачатку праграмы. Хто можа дапамагчы Касі? Падказвайце мне, калі ласка. Ёсць усім вядомая казка, дзе галоўная гераіня трошкі была падобна на нашу Касю. Так, значыцца, яна была прыгожай прынцэсай, правильно? І што гэта была за прынцэса? Тая, што спала на гарошыне. Цудоўны адказ. І я лічу, што такую казку чыталі ўсе. А больш казак пра Гародніну я не ведаю. А давай дадзім такое ж заданне нашым гледачам. Сябры, якія казкі пра Гародніну вы ведаеце? І казкі мультики таксама можаце ўспомніць. Напішыце гэтыя назвы і дашліце нам. І будзе вельмі добра, калі вы гэтыя казкі вы прачыталі самі, а не адшукалі адказ у інтэрнэце. Напішыце, ці спадабаліся яны вам. Можа, і мы з Касей прачытаем іх па вашым прыкладзе. І яшчэ моя парада. Як мага больш ешце гародніны і садавіны і своечасова кладзіцеся спаць нават падчас канікул. А ведаеце чаму? Каб раніца не праспаць Доброранак. А сустракаемся мы з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы. На тэлеканале «Беларусь 3» У нашым Доброранку!